нічога, а цяпер усяго многа. За гэта і мы мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў будзьма, і Беларусь паўстала. Іхтыязаўры ды іншыя цмокі мы на пачатку в акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы назву неўры. Неўры з давён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была у народа. Жыце не пярун дажмок ды голас сварога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова. Пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Сафіі. У свеце былі толькі 3 такія. Тамтэйшы князь Усяслаў Чарадзей быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасіння святая. Памяць пра яе ў стагоддзях гнятая. Для яе зрабілі знакаміты крыж. Не проста супер звыш, але ў апошнюю вайну артефакт